Мамы Лошин, он таты Калошин, таты Калошин, он мамы Лошин. Мы працягваем з вами наши заняткі і бачыце, ну вот глядзіш на гэту моладзь, на юнацтва і на гэтыя абсалютна жывыя, вясёлыя, радасныя твары, і якім моцна, якую моц, якой аптымізм надае нам гэты фотаздымак. І ёсць прапанова з вами, улічваючы тое, што я вот апошні месяц вельмі шмат правёў у дарогах, і прапаную вам сёння таксама, не гледзячы ні на што, ні на надвор'е, ні на зіму, ні на што, вось рынуцца кудысьці, рынуцца, з'ездзіць далёка-далёка, аж амаль за 9000 кіламетраў адсюль. І я прыдумаў, пакуль ездзіў, такі новы цыкл наш. Ён, безумоўна, все гэта звязана з нашым ідышам, без ідыша мы нікуды. І асноўная наша мэта і наше жаданне якраз знайсці ў пошуках ідышаў. Памятаеце той фільм Александра Гарадніцкага, да якога я таксама нейкім чынам спачыніўся дастаткова моцна, таму што больш таго, мы, гэта казаць, малочныя браты. І якраз з Гарадніцкім і з тым два рэжысёра рабілі гэты фільм. Адзін заўчасна не дажыў да яго выхаду. І чаму? Таму што у нас адзін і той жа спонсор, Авром Гарбенко, Андрей, яго звалі сапраўднае імя. Ну, ён стаў Авромам, стаў хасідам. Менавіта ён, дзякуючы яму, выйшаў слоўнік ідыш беларускі ў 2008 годзе. І трошку пазней, таксама, дзякуючы яму, ён спансаваў гэты фільм «У пошуках ідыша». Якраз быў юбілей Александра Гарадніцкага, і з ягонай ініцыятывы быў зроблены гэты фільм менавіта пра нашу Беларусь, пра нашы мястэчкі і менавіта пра мову ідыш. Ідзем далей. Шолом алейхем, рабой сайт, айреон либе фрайнд, хавертесун хаверим, йиденесун йиден, гоетесун гоем. Мирзайнен noch don und heben on. Nu, sie sollen mir nicht fahren zu suchen, nirgendwo, heint mit euch, a bissele Wasel und a bissele Glück. Я прапаную вам усім паспрабаваць, ну, безумоўна, вы зразумелі, што гэта цытата з песні «Внемт мы набісали мазл», апошні радок, і пашукаць гэтага шчасця, паспрабаваць пашукаць разам з тымі вандроўнымі людзямі, з той вялікай нацыі, якой надарылася вандраваць все сваё жыццё гістарычнае, якое мы ведаем. Гэта вавілонскі плен, бегчы з яго, гэта, безумоўна, егіпецкі палон, і з яго трэба было бегчы. Тады вось тыя падзеі, якія адбываліся з храмам у Іерусаліме на святой зямлі. Вот апошні другі раз, калі разбураны быў храм, Іерусалімскі храм, першым стагоддзі, разам з рымлянамі мусілі таксама свесці большасць са святой зямлі і вандраваць абсалютна па ўсёй тэрыторыі нашай круглай зямлі. Праз всю Европу до Іспаніі дайшлі, тады вярнуліся на наш бок, сюды на ўсход, і урэшце рэшт у 20-х годах, напрыканцы 20-х годов уже 20-го стагоддзя, трапілі аж на самы ўсход, побач з Манчжуріяй, на раку Амур. І вы разумееце, пэўне, пра што я вам кажу, пра ўсё гэта. Ну, ідыш вы зразумелі, я спадзяюся, што мы пачынаем. І, ну, ці не можам мы з вами куды-небудзь з'ехаць, да, пашукаць нейкага шчасця, паехаць пашукаць шчасця. Вось як гэта гучыць. Канешне ж, зэдзахавекун шэптнахес, зэдзахавекун гота фаргеніган. Гэта сінонімы, гэтыя два наших асноўных дэвіза, скажем так, якія прапануюць нам сесці, каб нам всім было зручна, добра, і атрымліваць асалоду і шчасцем менавіта ад гэтай нашай мовы, якая завецца ідыш. І вот яшчэ адзін дэвіз, ці эпіграф, якраз сённяшняй нашай з вами размовы. Гэта будзе, пэўне, не адна размова, таму што я сам кожны раз, калі занырваеш куды-небудзь
у нейкую тэму, атрымліваецца столькі шмат матэрыялу, дзякуючы цяперашнім магчымасцям, канешне, інтэрнэту і адкрытасці гэтага свету. Як не дзіўна, наш свет все ж таки больш і больш становіцца адкрытым, то знаходзіш неверагодную колькасць цікавага матэрыялу, невядомага і для мяне, і, спадзяюся, і для вас, таму можа быць цікавым. І якраз вот гэтыя словы «аланд он на фолк», это идыш, да рэчы, «аланд он на фолк, фарафолк он аланд». Гэта цытата з выступу, ну і таксама як бы такое гасло, такі дэвіз цэлага аб'яднання, якія звалі тэрытарыялісты, ад слова тэрыторыя. Гэта больш за 100 гадоў таму назад, вот калі вот пасля ўсіх жахлівых падзей, якія адбываліся ў царскай Расіі пры канцы 19 стагоддзя, пачатку 20 стагоддзя, вялікая колькасць пагромаў, напэўна, вы памятаеце, там Адзеса, Кішынёў, шмат розных месцах. І в Беларусі таксама, Гомлі, напрыклад, гэта было, то вельмі востра паўставала пытанне менавіта вот той самай міграцыі, той самай спробы знайсці тую нейкую сваю тэрыторыю, сваю тую абітаваную зямлю. І улічваючы тое, што, канешне, Палестына была дастаткова недасяжна ў той час, хаця тым не менш, все 19 стагоддзе уже патроху сем'ямі нейкім чынам людзі уладкоўваліся, з'язджалі менавіта туды. І строілі Зангвіл таксама, вот адзін з славутых людзей таго часу, таго сіяністычнага руху якраз, рух, які за адраджэнне вот той самай дзяржавы Ізраіль, які пачаўся ў 19 стагоддзі і працягваецца да сённяшняга дня. Больш канкрэтна пра гэтых людзей, гэтага чалавека і пра гэтыя рухі все мы пагаворым з вами наступны раз, таму што сёння хацелася, каб наша з вами вандроўка і наша з вами сустрэча, якая вот зацягнулася больш чым на месяц, мы з вами не маглі сустрэцца, то хацелася б трошку так проста, жыва, весела, прыгожа і сучасна пабыць, павандраваць з вами, паглядзець на гэтыя мясціны такім вот вокам, незвычайным вокам. І ведаеце, што гэта варта таго. Гэта я быў абсалютна здзіўлены, шчыра прызнаюся. Столькі гадоў гэтым займаюся, но я не мог сабе ўявіць, што вот просто залезці туды глыбей трошку і адкрыецца такі россып менавіта вот тых каштоўнасцяў, звязаных з мовай идыш. Аланд он на фолк, фарафолк он аланд. Дэвіз яшчэ раз, гэта краіна без народа для народа без краіны. Разумееце сэнс гэтай фразы, што пошук вот той зямлі, дзе б можна было прытуліцца, каб нікому не замінаць і нікога не турбаваць. Была таксама пра все гэтыя праекты розныя, мы з вами яшчэ пагаворым далей. І я вам сказаў, што ўжо 9000 кіламетраў трэба праехаць, амаль што 9000 кіламетраў па аўтамабільных дарогах, на прасткі, калі вот просто лучом такім прабіць праз усю прастору, атрымліваецца блізу 7000 кіламетраў да тых кутоў, амурскіх кутоў. І вот мы уже з вами пад'язджаем, мы уже праехалі кіламетры і бачым, вот такая стаіць, ну, архітектурна, скульптурна, як бы да рэч на дарозе, просто на дарозе. І сразу адразу на здзіўленне, на наше з вами здзіўленне, напісана Біробіджан на двух мовах, на па-руску і на идышы. І мы приближаемся яшчэ бліжэй. Ой, прабачце, не ў той бок паехалі. Вот крупным планом. Выбачайце, я буду кашлять весь час, но даруйте мне гэта. Біробіджан написано сапраўднай мовай, бачыце, і просто вот захапленне квадратным пісьмом. Як такое магчыма? Дзе такое магчыма? Мы уяўлялі сябе, што нейкі Кіев, што нейкі Мінск, гэта цэнтр идышнай культуры, гэта тут у нас была дзяржаўная мова, тут на кожным доме, на кожнай вуліцы, на кожным будынку, на кожнай установе навучальнай і публічнай, афіцыйнай павінна быць напісана на идышы. На жаль, да гэтага мы яшчэ не дажылі. А тут вот бачыце адразу такая дзіўнасць. В самым версе герб
Но это не герб, это, оказывается, орден, менавіта ён 35 годзе быў придуманы в Советском Союзе орден, гэты город Биробиджан был узнагароджаны, в 30-е годы, пэўне, быў узнагароджаны гэтым орденом, можа и поздней, докладно невядома, не написано нават у Википедии. Але что это за орден? Это знак, тут нема идыша, знак почета написано внизе. И, конечно же, вот то самое хасло, девиз всей советских подей, всего СССР, это, безумовно, пролетарии всех стран, соединяйтесь. Вот у тых знаменах, які трымаюць гэтым хлопец и дзяўчына, двое знаменов, як бы, эта частка вся написана. Пролетарии всех стран соединяйтесь, чисто по-русски. Вот, на жаль, я так само не ведаю, у тыя часы яшчэ не писали гадоў на марках, но гэта вот нейкі той час, пэўне 30-х, может, конец 30-х годов, больше за 100, близу 100 годов тому назад, вышла эта марка, СССР, бачите, написана пошта, 4 копейки каштуя, написано Биробиджан и написано евреи, слово евреи. И, конечно же, вот незвычайный образ для гаврэя, это с гаечным ключом, але, як не дзіўна, ён яшчэ с покрытой головой. Что, конечно, для Советского Союза это уже было один из пунктов для борьбы. И вот такие могутный некий экскаватор, не ведаю что, трактор, які на фоне яго стоит вот гэты будучы працоўны пролетариат, менавіта якраз написано, что евреи. Глянем с вами, давайте, каб зарыентавацца троху карту, мапу, да, гэта, ну, рускамоўная мапа, што, як бы, адразу давайте вниз паглядзім на условныя знакі. І калі бачыце, што дастаткова вялікае багацце гэтай зямлі, што людзей у гэты край выправлялі не просто так, а все ж таки вялікі фундамент там быў, да. Тут паглядзіце, якія выкапні. Тут і медзь, і жалеза, і графіт, і золата рассыпное, і каменны вугаль, і каштоўныя камяні, і крыніцы мінеральныя, і сурмай, і яшчэ і просто залатыя прыскі, што завецца. И, конечно, это вот просто вот, як бы, подбрушье Манчжурия. Просто вот яна, гэта рака Амур, это по самым вот нижней части с поўдню. Это вот вся мяжа Советского Союза и Китая, цяперашняя таксама. И все это разделяе як раз рака Амур. И в самым вышэй трошку поднимаемся, право, на сярэдзіне, як раз там вот ужо як раз Ужо якраз недалёка, да рэчы, недалёка до Тихого океана. Зараз мы другую карту яшчэ паглядзім. А каб убачыць, дзе гэта было, тут яшчэ не написано на гэтай мапе, на карте не написано якраз Биробиджана, написано тихонькая, вот в самом центре, маленькими литерами, видна такая чыгунка. И в сярэдзіне написано тихонькая. Вот гэта першае пасяленне, калі бы была пабудавана гэта вялікая дорога чыгуначная, там бачыце такое расстояние, там 7-8 тысяч километров, и якраз до Хабаровска она была, наколькі я разумею, то и вот все гэтыя прыпынкі, якія былі на шляху гэтай дорогі, яны якраз яшчэ пры царскім урадзе, яшчэ ў 1912 годзе быў выдадзены такі указ, які як бы змушаў развіваць менавіта вось тую гарадскую, вясковую, нейкую сельскагаспадарчую структуру. І вось гэта вёска ціханькая, спачатку станцыя, пасля вёска, пасля стала пасёлкам, і менавіта яна перарасла якраз у горад Биробиджан. Зараз гэта горад Биробиджан. Вот, бачыце, нават захавалася карта идышная таго ж самага рэгіёну. І бачыце, вот на идыше
калі правую частку версіі квадрат бачыце, гэта вялікі рэгіён, там нават штылер океан, ціхі акіян бачын, напісана ФССР. Да, гэта Фарбанд, Саюз Фарбанд на идыше, і пісалі вось так: Фарбанд Савєтісche Соціалістичне Республік. І зноў жа, вот бачыце, ў самым сярэдзіне гэтага чатырохкутніка уже вялікімі дастаткова літарамі, уже не напісана ціханька, а напісана Біробіджан. Можна прачытаць на ідышы гэта. На жаль, якасць карты не надта добрая, тым не менш, все ж таки видно. І вот просто яшчэ тое, што можна бачыць, што мяне здзівіла, і тое, што, ну, па-першае, вот в самым нізе бачыце чорнымі літарамі вялікімі напісана Манчжурія, гэта уже Кітай. І вот трошечку левей унізе, таксама над Манчжурия написано Сталинск. Вот нейкае паселішча на той час 30-х гадоў звалася таким чынам. Ну, напэўна, зараз уже нема. І, канешне ж, да, вот той самы, да, в версіі написана как тая карта, да, гэта вот Биробиджан Гегент, Биробиджан написано. И ну что ж нам робить с вами? Конечно, сядаем по вагонах и помчалися по этой чыгунцы, великой чыгунцы наперад. Рушимся, братья, наперад. Что ж, чаму менавіта вот я абраў гэту магчымасць менавіта з'ездзіць у Биробиджан? Я ніколі не быў так далёка на ўсходзе. И, может, вас кто-нибудь был, потому что Советский Союз, это было достаточно доступно в той час. Але, тем не меньше, это самое прямое дачыненне мае как раз до нашей Беларуси с вами. Чему? Вот читаем с вами просто цитату. В 1928 году, вблизу вёски Даниловка, ЯАВ. ЯАВ – это Яўрэйская аўтаномная область. Это менавіта той край, зараз так завецца. З'явілася першая сельгазкамуна под назвай ИКОР. Дзіўная для слыху аббрэвіатура, узятая была з назову амерыканскай арганізацыі дапамогі габрэйскаму землеўпарадкаванню ў СССР. Расшифровывалась она так: «Идыша колонизация арбайтер». Оказывается, бачите, что незвычайное. Первое, что американцы фундавали вот той самый рух за габрэяў менавіта за пошуки некой абітаванай зямлі, новой зямлі. І ўзнікла гэта вельмі прынцыпова, вельмі істотна было ў 20-е гады. Чаму? Таму што калі пачаўся сапраўдны Савецкі Саюз, пачаліся ўсе гэтыя ідэалагічныя арганізацыі былі створаны, то ведаеце, што весь Савецкі Саюз падзелен быў на першую чаргу на пролетарыят, які быў гегемон. Першай канстытуцыі было напісана, што менавіта пролетарыят з'яўляецца, дыктатура пролетарыяту, аснова стварэння Савецкага Саюза. Але ўсе астатнія, большасць з іх, ну, нейкая частка інтэлігенцыі, прымкнуўшая блізка до пролетарыята, якія былі інжынеры і тыя, хто менавіта кіраваў гэтай краінай, яны таксама былі, карысталіся ўсімі правамі. Але вось тыя так званыя лішэнцы, гэта все хто займаўся рамяством, хто меў нейкія свае прыватныя фірмы, арганізацыі, яны все адразу імгненна сталі эксплуататарамі, яны былі пазбаўлены ўсіх правоў, большасці выбарчых правоў, і вельмі моцна прыгнечаныя, і проста яны не маглі нават уладкавацца на працу, таму што, ну, як эксплуататараў, куды ж браць эксплуататараў? Па класаваму прызнаку не гадзіліся. І вот менавіта вот даходзіла до таго, што до 40%, до 40% абрэйскага насельніцтва вот трапіла менавіта у гэты раздзел. І, канешне ж, для іх нават Савецкі Саюз гэта вельмі хутка зразумеў, і разам з амерыканцамі, разам з арганізацыямі такімі як Joint, ну вот адна з іх, гэта ИКОР, якраз арганізацыя была створана. Яны якраз вот шукалі гэта месца, і, канешне, на край свету адправіць усіх, ну, не істотна тое, што там ёсць алмазы і золата, но тым не менш, пайдзі шукай, там жа болото, там же гниль, там комарышча страшенная, машкара, это все край забыты, там люди не жили николи.
і толькі вандравалі па тым свеце. І, канешне ж, тым не менш, все ж таки знайшлася дастаткова вялікая колькасць людзей, якія, кінуўшы все сваё набытое і нажытое тут, рушылі ехаць у той край. Арганізатарамі сталі вот той самай калоніі, пра якую мы з вами гаворым, 12 навучэнцаў яўрэйскай аграшколы пад Мінскам, якія перасяліліся на далёкі ўсход. Земляробства, мясная і малочная вытворчасць, рыбная лоўля, вось з чаго пачыналі і корцы. Праз 2 гады тут вельмі паспяхова працавала 50 чалавек. Неўзабаве камуна стала перадавым сельскагаспадарчым прадпрыемствам краю. Бачыце, менавіта Біробіджан абавязаны нашым 12 навучэнцам яўрэйскай аграшколы пад Менскам. І другі пункт, на які варта вельмі спыніцца, і сапраўды ён даказвае, што Беларусь мае самае прамое дачыненне да гэтага краю, на краю зямлі, край на краю зямлі. Вось такая атрымліваецца каламбурыстыка. Гэта, канешне ж, фільм «Искатели счастья», «Шукальнікі шчасця». Фільм, які быў зняты ў 1936 годзе. У нас на кінастудыі «Беларусьфільм», на жаль, ён быў рускамоўны, уже ў 1936 годзе беларуская мова не надта хацела гучаць, не гаворачы пра ідыш. І, канешне, знакаміты рэжысёр Уладзімір Корж-Саблін, які ўсё сваю творчасць прысвяціў менавіта Беларусьфільму. Зараз, калі вы будзеце ў Мінску і прыйдзеце на Беларусьфільм, гэта вот недалёка ад станцыі маскоўскай, здаецца, яна якраз метро, і дзе знаходзіцца кінастудія, проста вялікая шыльда, на якой па-беларуску, дарэчы, напісана все заслугі гэта чалавека. Ён быў актор і рэжысёр, і славуты дзеяч і грамадскім. І, безумоўна, вот больш таго, бачыце, што кампазітарам менавіта гэтага фільма быў Ісаак Осіпавіч Дунаеўскі, Осіпавіч. Ну, славуты савецкія кампазітары, все асноўныя фільмы міжваенныя якраз былі напісаны пад ягоную музыку, створаны. І фільм гэты якраз пра вот некую сям'ю, абрэйскую сям'ю, якая трапіла туды, у гэты край, не ў сам Біробіджан, а ў некую вёску, у калгас, які зваўся Ройтефелд. Ну, все звязана было з Ройтефелд. Гэта, канешне ж, чырвонае поле сельскагаспадарчае. Быў яшчэ адзін калгас, зваўся Сталінфелд, сталінскае поле. І, ну, распавядаць гісторыю гэтага фільма я не буду, яна такая вельмі дэтэктыўная, дзіўная, звязана з золатам, звязана з уцёкамі ў Кітаі, ў расколе ў сям'і. Но, тым не менш, вот, да, гэта наш здабытак, гэта адзін з першых фільмаў менавіта Беларусьфільма нашага. І менавіта так і сказано, што гэта менавіта пра Біробіджан і пра гэтыя мясціны. Будзе магчымасць, паглядзіце. Мы с вами ехали на технику, вот мы трапляем с вами в станцию, тихонькая, маленькая станция, зусім, и была на той час, гэта 20, звычайно, большая частка, вот такой уже рух пайшоў пераезду, гэта 28 год, 1928 год, ну вот літаральна праз 2 гады можна святкаваць 100годдзя. Хаця лічыцца, як бы, ну, такі дата як бы стаўлення і знаходжання самого горада, і две даты чамусьці. Одна дата 1934 год, пэўне ў гэты час быў пераназваны, вот эта станцыя ціханькая была пераназваная у якраз Біробіджан. Дарэчы, просто 2 слова яшчэ скажу пра Біробіджан, тое, што гэта назва 2 рэк. Менавіта сам горад, само мястэчка стаіць зараз на рэчцы Біра, гэта міждурэч'е, а яшчэ адна рака завецца Джан. Таму вот як бы, хаця яна не зусім блізка, блізу 100 кіламетраў яна знаходзіцца ад гэтага горада, но тым не менш вот назвалі такім чынам гэты горад. І другая назва, гэта 37 год. 37 год афіцыйна ўжо было дадзена званне гэтаму населенаму пункту як горад, і вот з гэтага як бы лічыцца гісторыя. Таму, ну, вот, у 27 годзе, не знаю, 24 годзе не святкавалася, пэўне 100годдзя, а 27 годзе, можа быць, і будзе святкавацца, а ў 30, ну, 90 год, менавіта гэтаму гораду, Біробіджану.
з другого боку, вот тут такая шильда, яна не надто добра відно, і я не ведаю, што там напісана на ідышы, але хутчэй за ўсё, наколькі я магу бачыць, гэта адваротны бок якраз вакзала, той быў з боку якраз чыгункі самой, а вось гэты адваротны бок. Але тут відно, што на шыльдзе напісана Біробіджан. Яшчэ одно нейкае слово ўнізе, но, на жаль, вот расчытаць якасць фотаздымку не такая вялікая, таму не бяруся. Як выглядала все гэта, як куды прыязджалі людзі, куды траплялі. Я вам уже казаў пра балоты, пра вільгаць, пра жорсткі клімат, там рэзка кантынентальны клімат, там жахлівыя марозы і жахлівая спека летом. То вот першае, тут цікава, што ёсць надпіс, напісана не на ідышы, на жаль, па-руску напісана. І пробачце, у меня кампутер, да, подключился, да, до электричности. И написана вулица Комсомольская. Комсомольская вулица, ну, для наших усіх городов, мястэчак и вёсак, это одна из самых улюбённых вулиц, безумоўно, разом с Ленинской, Советской и Комсомольской. То нават шыльда ёсць, ну, конечно, выглядае гэта, разумееце, як, да, для тых перасяленцаў, якія траплялі ў гэтыя мясціны, гэта было вялікае выпрабаванне. Ну, і трэба шчыра прызнацца, што дастаткова вялікі працэнт, ну, першыя асабліва гады, першыя дзесяцігоддзі нават, вярталіся людзі назад, не вытрымлівалі ўсіх гэтых, безумоўна, цяжкіх умоў. Трошку паглядзім некалькі фотаздымкаў. Вось некая бабця, бабуля, бачыце, як здзіўляе, мяне, напрыклад, здзіўляе вот той частакол, які просто з бярвення зроблены. Чаму? Таму што там быў такі верш нават Эммануіла Казакевіча, якім напісана пра ціграў. І вот яны сапраўды там былі, і мядзведзі, безумоўна, таму што гэта дзікія краі, тайга, і вот гэтыя частаколы, пэўне, ратавалі. Але што тут яшчэ бачна, што гаворыць пра местачковасць гэтага месца, якраз гэтага горада, тое, што вот каза, белая каза, бачыце, вот яна з левага боку над нейкім дровамі ці над чым яна ўзвышаецца разам з бабулькай. Вот яшчэ проста некалькі фотаздымкаў, калі паглядзелі, гэта не наша сёння думка, не гістарычная, мы не будзем расказваць моцна гісторыю, не будзем унікаць, як все было і што адбывалася, якія падзеі. Нам хочацца ўбачыць вот гэта шчасце сённяшняга дня. Не зусім, таму проста вот некалькі фотаздымкаў. Таксама з левага боку адна з самых першых перасяленцаў, жанчына, новы фотаздымак зроблены ў 1982 годзе. Ну і вот чалавеча такія, бачыце, былі зроблены такія масткі, па якіх хадзілі, вільгаці там дастаткова, таму што вельмі вялікая рака і вельмі шмат маленькіх рэчачак, якія упадаюць усе разам, і гэта якраз атрымліваецца басейн Амура. Біра. Ну вот трошку ўжо, калі абжыліся, ўжо, напэўне, гэта нейкі канец 30-х гадоў, тут уже і аўтамабіль з'явіўся, і відзён, вот там далёка-далёка відзён гэта вакзал, такі пабудаваны быў уже, не той сарай, які стаяў ціхенька, гэта уже Біробіджан, гэта уже мураваны. Дарэчы, вельмі цікава, што не толькі спрычыніліся да пераезду ў гэтае месца беларусы, украінцы і шмат-шмат габрэяў з розных мясцін, але з усяго свету, як не дзіўна, нават з дальніх краёў, з Аргентыны, з Паўднёвай Амерыкі, з Паўночнай Амерыкі, з еўрапейскіх краінаў, ну, здаецца, нават з Аўстраліі прыязджалі габрэі менавіта на гэта жыхарства. Пра гэта мы пагаворым трошку з вами наступны раз, калі ласка. Добра, я вам пакажу фотаздымкі, это все дакументальна пацверджана. Але што яшчэ цікава, што асноўная архітэктура, якая будавалася, ну, першую чаргу, канешне, будаваліся двухпавярховыя баракі, вот такія драўляныя, як вы бачыце з правага боку. Але калі пазней трошку уже абжыліся ў канцы 30-х гадоў, менавіта вот той стыль Баухаус, знакаміты стыль архітэктурны, які звязаны менавіта з нашай вітэбскай школай, з Элем Лісіцкім, з Кандзінскім, з гэтымі людзямі, авангардыстамі, мастакамі новага 20-го стагоддзя, то у Германіі ўзнік такі стыль міжваенны Баухаус.
І, до речі, ад яго пачалося вся вот эта сучасная архітэктура, якую зараз мы маем, вот это шкло і метал, і все гэтыя хмарачосы, і все, офісныя будынкі. А вот якраз архітэктары з Германії і са Швейцаріі, уявіце сабе, яны будавалі вось гэты, праектавалі гэты горад, і вот той вакзал дальні, які вы бачыце, гэта вот якраз школа Баухауза, вот той канструктывізм, так званы канструктывізм. І шмат яшчэ якіх будынкаў было пабудаваны да гэтага часу, яны ёсць у гэтым горадзе, Біробіджане. Мы з вами павандруем вось з гэтым чалавекам. Дзіўна, я наш выпадкова абсалютна адкрыў вельмі шмат, мільён просто фотаздымкаў пра гэта месца. Пэўні мясцовыя жыхары ганарацца сваім горадам, выкладаюць вялікую колькасць фотаздымкаў. Завуць яго Андрей Казаўялаў, так ён падпісаны, вот ён блогер. Мне падалося, што самыя цікавыя фотаздымкі менавіта ягоныя. Я не ведаю этого хлопца, не ведаю ягоныя, ну і вот аўтарскія, улічваючы аўтарскія правы, я як бы першы фотаздымак пачынаю менавіта з яго. І да, то адразу бачыце, сабранне еврейскай аўтаномнай области, Шильда. Versammlung von der jüdischer Autonomer Gegend. Мои дорогие, это сапраўдны идиш, чистейший идиш, выдатный идиш, идиш клау, это правильный идиш, литературный идиш. Можете себе такое выявить. Это 2018 год. Этот хлопец докладно подписал дату. Нават 4 10 месяц, это хоть кастрычник, да? 10 кастрычніка 2018 года. Ну, зусім не так давно, 7 гадоў таму назад. Спадзяюся, што 7 гадоў, не ўлічваючы на акалічнасці, якія адбыліся апошнія 10 год, 8 год. Все гэта захавалася, я спадзяюся, таму што дзеля гэтага мы жывем. Для мяне гэта просто вот, ну, як бы асалода на маё сэрца. Яшчэ раз Versammlung von der jüdischer Autonomer Gegend. И, конечно же, одразу вот каля вокзала, близенько каля вокзала, первые переселенцы. Оказывается, яны ехали не ну, это бронзовый помник, безумоўна, але это сапраўды гужевой транспорт, тое, что завецца. Это не так, как мы с вами на цягніку промчали 9000 километров. А оказывается, вот такое яшчэ было магчыма. И это менавіта помнік першым переселенцам. Вот той самый вокзал, які мы бачили з вами далёка на тым фотаздымку яшчэ 30-х гадоў, гэта сучасны уже фотаздымак. І вот бачыце, як яскрава па-рускі напісана Біробіджан, і едиш тут прысутнічае цалкам. Біробіджан напісана. Читайце з вами все разом квадратным пісьмом і атрымліваеце, конечно, асалоду ад усяго гэтага. Вот той самый вокзал з адваротнага боку. І вялікі фонтан, тут уже не написано на идише, але что мы с вами бачим, что вот посередине фонтана стоит такие здоровенные колонна такая, да, обелиск, и на узвыше верхнюю частку менавіта гэтай колонны якраз ачолівае что? Ачолівае сямісвечнік, як не дзіўна, тая самая мінора. Так дэкаратыўна вельмі прыгожа зробленая, но тым не менш, вот бачыце, сімвал гэтага горада. Першае, што бачаць менавіта перасяленцы, якія наново зараз прыязджаюць сюды, яны бачаць менавіта гэтую мінору. І як бы самым цэнтрам гэтага горада, вот на цэнтральнай плошчы, вялікі дастаткова помнік. І як вы думаеце, кому я не вы здагадаліся, конечно ж, идишной литературы, это Шолом Алейхем. Шолом Алейхем. Вялікая частка украінцаў на той час, менавіта украінскіх габрэяў, конечно же, перасялілася менавіта сюды, і Шолом Алейхем з'яўляецца як бы едышным пісьменнікам Украіны, то для вельмі істотна для іх было, на жаль, я не ведаю дакладна, у якім годзе быў пастаўлены гэты помнік, але
Як гэта выглядае, канешне, гэта, ну, варта таго, да? Шолам алейхем. Больш таго, оказывается, ёсць такая фраза аднаго разумнага чалавека, у яго спыталі, што вы хочаце, як вы думаеце, як зрабіць, каб горад стаў вялікім? Ну, што патрэбна для таго, каб вот нейкае месца жыхарства, нейкі горад стаў вялікім? Што ён адказаў? Ён сказаў вельмі проста. Паспрабуйце пабудаваць спачатку універсітэт, і пасля таго пачакаць 200 гадоў. І ваш горад будзе звацца вялікім. Гэта сапраўды так, мы ведаем, гэта па славутых універсітэтах, напрыклад, па Вільні, пра розныя, Варшава, Кракаў, ну, амерыканскія гарады, все гэтыя, безумоўна, Гарварды, Елі і ўсё іншае, то таксама, дзякуй Богу, тут ёсць, завецца ён таксама універсітэт, завецца Прыамурскі государственны універсітэт, але самае дзіўнае, самае цікавае, што універсітэт імя Шолам алейхема. Вот як напісана. На жаль, на ідышы не напісана на гэтым універсітэце, на гэтым фотаздымку. І тым не менш, вот будынак ёсць універсітэт. Ёсць спадзяванне, што ўсё ж такі рэшце-рэшт напішуць на ідышы. Канешне ж, пройдземся з вами спачатку па культурных будынках. Менавіта культура для нас вельмі істотна, менавіта яна фармулюе адукацыя, першую чаргу, універсітэт, другую культура. Гэта кінатэатр Родзіна, гэта сучасны фотаздымак, на якім таксама няма чамусьці ідышу, ён знік. Ну, ён быў вельмі моцна перароблены. І чаму? Таму што вот я вам пакажу першы, які ў 30-е гады быў зроблены. Гэта таксама той самы стыль спалучэння менавіта канструктывізма і трошку ўжо з сталінскім ампірам, таму што з'явіліся калоны, там, капітэлі. Тым не менш, аснова, якая франтон, бачыце, зусім іншы, калі у папярэднім здымку гэта быў класічны франтон, трохкутнікавы, то ён быў все-таки, бачыце, ступеньчаты, такі быў ламаны, кубістычны. Але тое, што я бачу, якраз напісана Біробіджан. Вот слово Біробіджан напісана на франтоне, на самім франтоне, напісана на ідышы. 30-е гады пісалі на ідышы. І гэта добрая традыцыя. Дом культуры, гарадской дворец культуры, да? Идиш, Штотышер культур палац. Я буду для вас читать словы, вы одночасово запоминаете. Трошку тут мова такая, як бы то сказать, да, афіцыйная, яна не зусім літаратурная, но тым не менш шмат дастаткова такіх неалагізмаў, новатвораў, якія звязаны, ну, разумееце, аб чым я кажу, звязаны з афіцыйнай мовай. Вот такія помнікі, іх некалькі розных абсалютна. Вельмі цікава, гэта, канешне ж, скрипач на крыше, на даху. Ёсць асобна помнік скрипачу на даху, там же у Біробіджані. Но вот гэта цікава чым тое, што вот такая мастацкая, як бы вобразная рэч зробленая, вот той скрипічны ключ, які з'яўляецца сімвалам музыкі. Менавіта ён пераўтвораны ізноў жа у мінору, семісвечнік. Такі цікавы вобраз мастацкі. Ну і давайте паходзім па навучальных, па грамадскіх, як бы, установах з вами. І амаль што на ўсіх на іх напісана і па-руску, і па-ідышы. На ідышы, канешне. І вот Біробіджанская з левага боку, абласная універсальная научная бібліятэка імені Шолама алейхема. Бібліятэка таксама Шолама алейхема, разумееце? Дарэчы, ёсць цэлы шэраг устаноў, таксама, які прысвечаны і нашаму з вами Мендэлу Мойхерсфоруму, беларускаму, капыльскаму пісьменніку, менавіта дзеду. Калі Шолам алейхем бацька ідышнай літаратуры, то Мендэл Мойхерсфорум, ён дзедушка, ён папярэднік. І, ну, почитаем давайте троху. Мелкие я читать шрифт не буду, вот трошку больше почитаю. Мелухішен. До речі, написано советским їдишем. Зараз сучасний їдиш, конечно, вже агульно прийняти. Всюди, хто пише, хто видає ніякі книжки на їдиші, хто пише, конечно, прийнята трошки інша уже орфографія этой мови, де старожитно-габрейские слова пишутся
Менавіта так, як яны пішуцца ў іўрыце, у старажытным іўрыце. Мілухіше культур фарвалтунг. Фарвалтунг, да? Гэта, разумеется, это учреждение по-русски, да? Установа. Да, Биробиджанер, да. Угу. Гегентлехе, универсалы, Wissenschaftliche библиотек. Авшолем алейхем номе. Ну вот, до речі, на жаль, так я бегло проглядел, что магчыма. И дзе-нідзе, конечно, трапляются помылки. Пэўне выконвалі гэты тэкст, ну не менавіта гэты таксама, але вот тыя ўсе шыльды, якія мы з вами убачым, канешне, не заўжды, не зусім людзі, якія пэўне ведаюць мову і разумеюць гэтыя літары вельмі добра. І таму цэлы шэраг літар у ідышы, яны падобны адна на адну. І вот гэта як бы з часам з'яўляецца памылкай, на жаль. Да. Вот тут якраз пропусцілі номен, Н павінна быць на канцэ, нема зусім адной літары, номен. Афаншолем алейхемс, вот, да рэчы, напісана правільна, да, алейхемс, номен. Да. І з правага боку, гэта, да, зноў жа фарвалтунг, вот, учреждение, да, і я, ну, самае вялікае прачытаю, да. Der Gegentlicher Museum фар Кант-Кентеніш, да, Кант-Кентеніш. Ну, гэта Кант-Кентеніш, гэта менавіта краязнаўства. Гэта музей, краязнаўчы музей. І ўнізе напісана ШТ, штот, горад, штот Биробиджан. І вот трошка вышэй за вялікія літары напісана Мілухе, Оншталт, фон культур. Тут таксама, на жаль, вот, памылка, і якраз Мілухе, там замест літары Х напісана літара Ф. Ну, тым не менш, даруем. Просто настолькі незвычайна, настолькі уразлівая вось гэта прысутнасць ідыша у далёкім горадзе, здавалася б, вельмі далёкім ад цывілізацыі, аказваецца, але там, аказваецца, вельмі высокага ўзроўня менавіта цывілізацыя прысутнічае, і гэта вельмі радуе. Ідзем далей, вот той самая установа, тая чырвоная шыльда з правага боку на дзвярах, каля дзвярэй, бачыце, гэта вот яна і ёсць. Гэта вот тая самая установа, музей. І больш таго, вот, пэўне ў 17-м годзе, гэта вот якраз святкаваўся, в 17-м годзе, так колькі 70 гадоў святкавалася пэўне ўтварэнню гэтага горада, то вялікая частка вот, нагляднай агітацыі, якая прысутнічае ў горадзе, гэта якраз расповед пра тое, што тут адбывалася, як стваралася, і як ты людзі, якія вот, займаліся непасрэдна культурай, адукацыяй, выдавалі газеты. Выходзіла вельмі знакамітая газета. Да рэчы, яна выходзіла нават у самыя забароненыя часы, пачынаючы з 49-го года, калі вы памятаеце, мы з вами гаварылі пра той антыфашысцкі камітэт, калі быў арыштаваны, расстраляны. То было все закрыто, в тым ліку ў Мінску, нічога не выходзіла. І толькі ў Біробіджане выходзіла адна газета, канешне, яна была канкрэтнай скіраванасці, безумоўна. Але вот Біробіджан-Штерн, Біробіджанская зорка, яна выходзіла без перапынку, як не дзіўна. Вот пра ўсё пра гэта якраз можна паглядзець, можна ўбачыць і напісаць. Яно напісана, да рэчы, зноў жа, нават на 3 мовах уже. Тут руская ідзе, тады ідзе ідыш і ангельская мова, да. Напісана пра тых людзей, якія стваралі менавіта гэтай бібліятэкі, стваралі гэтыя музеі. І зноў жа, вот, это уже наступным разам мы пагаворым больш дэтальна пра тое, што, на жаль, вялікая колькасць тых фалькларыстаў, этнографаў, краязнаўцаў, якія былі ў 20-30-е гады, яны сабралі агромныя калекцыі, вот, таму што людзі, якія пераязджалі з розных месцін, везлі з сабой дастаткова шмат твораў мастацтва, народнага мастацтва, не толькі літаратурных, шмат кнігаў. Гэта было сабрана ўсё у бібліятэках і ў музеі. Але вот тыя 40-е гады, пасля 49-го году, калі вялікія рэпрэсіі тут адбыліся, вялікая частка гэтых усіх твораў мастацкіх і калекцыйных былі знішчаны.
Вот зноў жа яшчэ гэта адна сцяна, это все фотаздымкі таго самага хлопца, калі вы памятаеце, да? То просто напісана вот унізе, гэта будынак той самай рэдакцыі газеты Биробиджан Штерн, Биробиджанская зорка, і адзін з пачынальнікаў гэтай газеты, был нейкі час рэдактарам і, конечно ж, корэспандэнтам этой газеты, той самы знакаміты Эммануил Казакевич, памятаеце, яго вось, і менавіта яму, дарэчы, будынак гэты быў пастроен у 1938 годзе, дзе знаходзілася рэдакцыя гэтай газеты. Пра Казакевіча таксама пагаворым трошку пазней. Ну вот трошку напісана про менавіта про гэты будынак, про гэту редакцию. В разные годы в этих изданиях работали видные еврейские писатели, поэты, журналисты: Хайм Бейдер, Сальвадор Боржес, Ицек Бронфман, Гершел Винокур, Герш Добин, Генрих Казакевич, Эммануил Казакевич, Иосиф Керлер, дарэчы, Иосиф Керлер, выдатный поэт едышный, и ягоны сын, да, Довберг Керлер, один из моих наставников едышу Вільню, он выкладаў, и до гэтага часу выкладае ў розных установах, вучыць едышу. И Керлер Шмур Клітэнік Хайм Мальцінскі, вот наш беларускі пісьменнік і паэт Хайм Мальцінскі, той самы, які, дзякуючы яму, ягоны верш напісаны на тым помніку, які знаходзіцца ў яме, на ідышы, дзякуючы яму вогу стаў магчымы устаноўка гэтага помніка по памяці загінулым менавіта. Ну и конечно, мясцовыя: Бузи Миллер, Бузи Алевскі, Иосиф Рабин, Тев Еген, Гершел Рабинков, Нохим Фридман, Ихил Фаликман, это все письменники, Шойхет, Эмиот, Макс Риант, это все письменники, это журналисты, менавіта, якія былі звязаны з гэтай газетай. И все это бачыце ніжэй, написано на ідыш, ну, на жаль, час нам не дазваляе доўга чытаць гэтага ўсяго. Калі каму цікава, то я магу гэта все неяк, ну, хаця яно будзе, пэўне, да, ў інтэрнэце будзе, да. І зноў жа яшчэ одна установа, уже не навучальная, а менавіта грамадская установа, дзяржаўная установа, да. Гарадская дума, уяўляеце сабе, дума, ну вот якраз у 1912 годзе менавіта Петербургская дума постановила пачаць вот будаваць тут якраз яшчэ до рэвалюцыі, будаваць тут якраз месца і пасяленне. То тут вот праз вялікі час, больш чым 100 гадоў, да, Мелу, не Мелу, да, муніципалы, прабачце, тут у цені написано на ідышы, цяжка прачытаць. Муніципалы Ойсбілдунг, штот Биробиджан, штот Ишедуме, написано, да, муниципальное образование, город Биробиджан, городская дума. Городская дума, оказывается, на идыше написано. Цяжка сабе уявіць, ну, я не буду ніякіх рабіць паралелей і рифм на сучасны час, гэта безумоўна. Яшчэ адзін будынак вялікі, бачыце, правительство еврейской автономной области. Свой урад ёсць, ну, это ж еврейская автономная область, ну, гэта як просто, да, можна аб'яўляць незалежнасць. Две шыльды вялікія ўнізе, сама назва напісана толькі па-руску, але вот две шыльды вялікія ўнізе, вокруг дверей, мы с вами побачим их крупненько, да, и зноў жа, да, законодательное собрание еврейской автономной области, Гезец это закон, Гезец Геберише, давать, литерально закон давать, но таких слов в едыше, безусловно, не было, это то, что я вам казал, это не логизм, новотвор, да, Гезец Геберише, Фарзамлунг, Фундер Йидишер, Автономер, Гегент. И унизе губернатор еврейской автономной области, губернатор, Фундер Йидишер, Автономер Гегент. Читаем на идыше, учимся читать. Яшчэ абсолютно все установы, якія ёсць у гэтым горадзе, напісаны на розных мовах. Больш таго, вот одна з іх, жоўтая ўнізе, напісана толькі на идыше. Но в всяком разе на фотоздымках. Может быть, на другой шильде с другого боку дверей написано и по-русски. Да. Муниципальное образование, город Биробиджан, мэрия.
муніципали Ойсбілдунг, штат Біробіджан, Родгойс, о, як буде по-наїдіше мерія, Родгойс. И, конечно же, вот прокуратура, желтая эта шильда, генерал-прокуратур, фундер Руслендишер Федерация, прокуратур, фундер Йидишер Автономер Гегент Биробиджан. Генеральная прокуратура Российской Федерации, прокуратура, да, фундер Йидиш Ирвейского автономного краю Биробиджан. Можете себе уявить такое? Мне вельми тяжко, щиро признаюся. Ведаючи нават трошку далейшую гісторыю всіх гэтых падзей, што, на жаль, зараз самы мінімальны працэнт, хто застаўся, асабліва уже пасля перабудовы, вялікая колькасць людзей, магчымасць атрымала з'ехалі. І да гэтага часу, апошнія падзеі, канешне, апошніх 5 год, і людзі едуць, і засталося зусім. І таму для мяне вельмі істотна якраз сёння з вами паглядзець менавіта той ідыш, які прысутнічае зараз ужывую на гэтых всіх сценах. І яшчэ раз спадзяюся, што ён да гэтага часу захаваўся. МВД России, Управление Министерства внутренних дел Российской Федерации по Еврейской автономной области. Фарвалтунг Инерн Министериум внутреннее министерство, да, внутренних справ, Министерство внутренних справ, да. Фарвалтунг фоном Инерн Министериум фун Русланд фундер Йидишер Автономер Гегент. Ну, разумеете, Управление Министерства внутренних справ, нават милиция на идыше. Для нас это не дзіва, што, калі памятаеце, я вам показывал, что тое ж самае 20-30-е гады было у нас у Мінску. Амаль все установы, больш таго, на 4 мовах пісаліся. І у тым ліку і прокуратура, і, конечно, милицейские, все внутренние органы, все было написано на идыше. Больш таго, все звароты, якія прымаліся на идыше, яны таксама былі абсолютно дзейсныя і для всіх былі нормай прыняты. Былі створаны вялікая колькасць навучальных устаноў рознага ад універсітэта, ад інстытута на той час до курсаў, на якіх кожны адміністратор, кожны супрацоўнік нейкай дзяржаўнай установы мусіў вывучаць ідыш, мусіў ведаць ідыш. І, адзін з апошніх фотаздымкаў, да, гэта пенсія-фонд з левага боку. Пенсія-фонд фундер Руслендишер Федерація. Да, і зноў жа Абтэлунг, аддзяленне гэта менавіта гэтага фонду Ібердер Йидишер Автономер Гегент. Менавіта ў гэтым, нават пенсійны фонд, разумееце. Дарэчы, наколькі я ведаю, у Біробіджане ёсць ледзьве не адзіны, не ведаю у свеце, но на всялякім разе на гэтай тэрыторыі СНГ, то пэўне адзіны музей у свеце менавіта прысвечаны пенсіям. І зараз, конечно, не зараз, а гэта было 8 гадоў таму назад, горад у пікамі шчытамі, на якіх возяць Біробіджану. Дарэчы, да 80 гадоў напісана Біробіджану, да. Выбачайце, все ж таки яны вядуць ад больш ранейшага, потому что это все рыхтаваліся да нейкага юбілею. Гэтаму дакладней, які год лічыцца менавіта заснавання Біробіджана. Выбачайце мне, што я назваў цэлых 3 даты, як мінімум, 28, 34, 37 год. Тым не менш, дзякуючы 80-летию Біробіджану, зроблена вялікая колькасць, на жаль, уже ідыша няма, амаль што няма на гэтых карцінках, але тым не менш, вся гісторыя стварэння гэтага горада, стварэння гэтага краю, асваення гэтага краю, ён прысутнічае. Больш таго, рэлігійна, бачыце, у самым нізе справа гэта менавіта малебен ідзе у сінагозе,
А трошку левее это вот мусульманский, да, это буддизм, мусульманство, за все буддизм. Это некие, связано уже с китайскими, альбо с мясцовыми, с некими религиями буддійським. Ну от знову ж шильди, вельмі шмат фотоздымкаў гістарычных. Наступны раз мы з вами паговорым менавіта вот про саму гісторыю стварэння. Я вам покажу вялікую колькасць самых дзіўных, незвычайных фотоздымкаў. І яны ёсць, яны захаваліся. І дзякуючы, вот, напэўна, гэтаму 80-летняму юбілею, яны ў адкрытым доступе, і мы з вами паглядзім іх у добрай якасці, разглядзім. Ну і пэўне пачытаем про саму гісторыю стварэння гэтага горада. І яшчэ одна хваля для мяне просто фантастычная. Што ў нас ёсць? У Мінску няма ні вуліцы Кульбака, няма ні вуліцы Ізіхаріка, няма ні вуліцы Зеліка-Ксельрода, ёсць толькі вуліца Ізіхаріка ў Зембені. Конечно, напісана там, хутчэй за ўсё, нават не па-беларуску, а па-руску, што гэта вуліца. Але вот Біробіджан, все вуліцы. Больш таго, улічваючы, гледзячы на гэтыя шыльды, відно, што ў розныя часы рабіліся некалькі гэтых шыльд. Гэта не аднаразова зроблены. Вот бачыце верхнюю, Савецкая вуліца. Советская газ. Конечно, на идише не будзе советская, советише газ будзе, да. Тым не менш, Камсамольская, Камсамоліше газ, так само, вуліца Камсамольская. Яны розныя шыльды. І бачыце, яны розныя нават колеру, і відно, што яны зроблены ў розныя часы, хутчэй за ўсё. Тым не менш, вот большасць, асноўныя вуліцы, все цэнтральныя вуліцы маюць свае шыльды. Вот дзякуючы гэтаму хлопцу яны ёсць на фотаздымках. Дзяржынскі газ. Ну як жа без дзяржынскага абысціся, без нашага беларуса, койданаўца, без нашага, да, вуліцы Дзяржынска. Ён не койданец, ён стаўпецкі, са стаўпцоў, з Дзіраўнога, з тых краёў ён паходзіць. Дзяржынскі газ у версіі ўнізе, Пушкін газ, вуліца Пушкіна, газ гэта вуліца, разумееце, да? Добра. Ідзем далей, што яшчэ ў нас? Вуліца Шолам Алейхем газ. Ну і, канешне, Ленін газ. Ну, вот чамусьці, да, наколькі я разумею, фотаздымак чорна-белы, ці не ведаю, ну, чаму Леніна чорным зрабілі? Хутчэй за ўсё, гэта все ж таки фотаздымак чорна-белы, каляровы, гэта таксама павінна быць сінім. Но тым не менш, Ленін газ, да. І Горкі газ, вуліца Горкага. Таксама вельмі распаўсюджана тое, што вот тым людзям, знакамітым людзям, якія асабліва інтэлігенцыі, звязаны з гэтым горадам, вот, директор балной фабрики, да шніцель па-біробіджанскі, атлічнік савецкай торговлі. Вот гэтыя шыльды якраз ушанавання гэтых людзей. І, канешне, гэта все наши людзі, да, Шнайдерман, Блэхман, Якаў, Янкель, безумоўна. Людзі, якія пражылі вялікае жыццё з 30-х гадоў. З 13-го года, дарэчы, 14-й год вельмі цікавы. Мы, можа быць, наступны раз паговорым пра гэта. Больш таго, кафе, бачыце, ну я ўжо разумею афіцыйныя шыльды, але кафе, гэта ўжо прыватнае кафе, Фрейлекс, канешне, здаецца Фрейлекс, гэта вясёлы танец Фрейлекс. І на ідыш напісана кафе, слово кафе. Дзе вы бачылі, што слово кафе было напісана на ідыше? У Ізраілі такога няма, бо там все на іўрыце напісана. Толькі тут, трэба дзеля гэтага ехаць у Біробіджан. Ну і больш таго, як не дзіўна, абсолютно советский город, абсолютно коммунистичный рух, это абсолютно идея не прославления габрэйскага народа и габрэйской культуры, иудаизма и всего, что с этим связано. Это идея была абсолютно іншая, выгнать, вывести невядома куды, каб люди ассимиляваліся и зніклі и ператвариліся зусім іншых. Тем не менш, в самом центре города присутнічае прямо просто вот за агарожай, бачыце, на агарожай міноры прыгожая. Гэта сінагога. Сінагога, школа, будем казаць по-нашаму, школа. І просто на фасаде гэтай школы, гэта адзін з фасадаў, два розных фасада мы з вами убачым. На ім прысутнічае вот тая самая зорка Давіда, на ім прысутнічае тыя самыя 10 запаветаў. І поглядим их ближе. Вот зорочка, не зорочка, мінора такая прыгожая, бачыце, все агарожы зроблены таким чынам.
И вот ты 10 заповедов, это уже иврит, старожитный иврит, это лошен койдыш, священная мова. Ну и вельми актуально гучать, да, не заби, не кради и не раби злога. Другі фасад, знову ж бачите, у версії Зорка Давіда на синагозе. І а ўнізе, вот, калі уваход, бачите, там такая шильда, это яшчэ і грамадскі центр. Вот ён, еврейский общинный центр, Фрейд зовется. Фрейд это радость, да, идишер. Кегілы, вот тут, до речі, уже кегілы написано правильно уже на тим їдиші, які зараз агульно прийняті. А кегілы центр, Фрейд. И, конечно же, як обойтись, да, без свята Рош Гашоны, Йом Кипура, и вот без шофара, просто на площади, правда, перед синагогой, тем не меньше, стоит этот помник, и нікого не здзіўляе. Вот сама синагога, на жаль, не надто доброй якости, але вот знята сверху. И галоўна, мінін ёсць мін, быў у всялякім разе в 18 годзе, быў мінін, и дякую Богу, да. Ну и самое для меня дорогое, самое каштоўнае, я пераберег на апошні якраз момент, это, конечно, школа. Я сам шкраб, давялося колькі год выкладаць у розных мастацкіх, правда, школах, але всю жизнь так само займацца со студэнтамі, займацца і со школьнікамі рознымі до гэтага часу. То, конечно, школа номер 2, наставница Людмила Миколаевна Аксельрод. Я спадзяюся, что она родичка наших Аксельродов, Зелика Аксельрода. И якраз, но, что дзіўна, тое, что на дошцы написано на идыше, бачите, что написано да Фройнш, я, на жаль, у мяне зноў тыя літары ўзніклі. Бачу, Фрайншафт написано, да, Шолом написано, мир и Фрайншафт, мир и дружба написано. Вось. И 1 вересня, септембр 1980, 1987 год. Больш таго, яна трымае ў руках падручнік, і я разгледзеў, на падручніку таксама напісана на ідышы. І зразумець цяжка, што там напісана, але вот зверху я дакладна бачу, што квадратнае пісьмо, гэта ідыш, прысутнічае. Ну, і я спадзяюся, што гэта да гэтага часу існуе. Канешне ж, любая мова пачынаецца з маці, матчына мова, мама лошан, і, канешне ж, пачынаецца з навучання са школы. І вот гэта для мяне самы, ну, гэта нейкі, я бачу ў гэтым сэнс свайго жыцця, што не марныя 40 гадоў вот патраціў менавіта на тое, каб нейкія гэтыя літары засталіся жывыя, менавіта тут, у нашым краі. І я вам прачытаю адзін верш яшчэ. Я не ведаю, колькі часу, можа, Наста падскажа мне. Мне нема... Все добра, ёсць час, чытайце. Можно, да, ёсць, да, я не паклаў телефон, а мой компьютер цалкам на весь экран працуе, ён не показывает часу. Вставать не хочется. Гэта чалавек, пра якога, гэта моя асноўная ідэя была, з чаго пачалася менавіта наша вот сённяшняя размова з вами. Гэты зварот да Біробіджана пачынаўся менавіта ну, конечно, з маёй уласнай гісторыі. Гэта гісторыя звязана з Саветіш Геймланд. Той самы Саветіш Геймланд, таго самага часопіса, які вот яшчэ 80-е годы для нас з'явіўся нейкай незвычайнай зоркай, які аб'яднала вялікую колькасць маіх сяброў і вот заразіла нас усім гэтым, прышчапіла, прывіла нам гэту вот бацылу якраз ідышызма. І гэты журнал, гэты чалавек, гэта Арон Вергеліс, тут напісана перевод Арона Вергеліса, ён рэдактар, галоўны рэдактар і з 1961 года по 91 выходзіў Саветіш Геймланд, пасля яшчэ 8 гадоў, амаль што 9 выходзіла Афен Йидиш и Гас на Йидишнай вуліцы, уже новы часопіс. Вот гэты чалавек прысвяціў сябе гэтаму. Неадназначны, адразу скажам, чалавек. В 49 годзе ён паказаў сябе не зусім, ну, про гэта мы скажам. Тым не менш, выдатны паэт, выдатны літаратар. І
Я прочитаю один из моих любимых вершаў Владислава Ходосевича. Ну, это срэбны век, калі памятаць, пачатак 20-го стагоддзя. Выдатны паэт рускамоўны. Маленечкі верш. Вот один з гэтых вершаў, гэты верш, вот яшчэ з тых 80-х гадоў я памятаю у сваёй галаве вот пераклад Вергеліса менавіта звязаны з Ходосевичем. Перешагни, я по-русски спочатку прочитаю. Перешагни, перескочи, перелети, что хочешь. Но вырвись камнем из прощи, звездой сорвавшейся в ночи. Сам затерял, теперь ищи. Бог знает, что себе бормочешь, ища пенсне или ключи. 1922 год. Ну вот, про сколько, 103 года, читаем на идыше. Переклад Арона Вергелиса. Мекст Ибергейн, Арибергейн, Ариберспринген, Иберлойфен, Нортуаризих Виаштейн, Унсамефли, Бейнойфен, Алей Фарлорн Зухалейн. Вос шепче их, эн готлос висен, венгзух де бриллиант цидишлисел. Ну, абсолютный переклад. Просто трапил у кропку, и, ну, это говорится самой высокой якости поэтичной, творчей таленавітага человека, Арона Вергелиса. Ну, два слова скажу. Бейнойфен, это такі гебраізм прыгожы вельмі, у їдышы выкарыстоўваецца з той самай лошын коді старажытнамоўнай. Значыць, ён ні ў якім разе, што няма чаго каго вінаваціць, сам вінават, сам і адказвае, да. Ну і прыгожае слово шэпче, шэпчэн, гэта шаптаць тое самае. Вось шэпче іх, што я сам сабе шэпчу, толькі Богу гэта вядома, да. Да, калі шукаеш акуляры. Я думаю, што у мяне гэта адбываецца час ад часу, калі я шукаю свае акуляры альбо ключы. Ну і спадзяюся, што у вас таксама. І дзякуй Богу, што вы знаходзіце гэта. Таму шчыры дзякуй, шэйным данк, зайт мир гезун, штарк und мацлиях.